7 студзеня аўторак аб'ектыў і Віталь Бабін разам з вами. Вітаю і віншую са святам усіх, хто адзначае свята Раства ў гэты вечар. Галоўная тэма дня ў кароткім скароце. Пачынаем. Христос нарадзіўся. Чаго чакаюць і што зычаць адно адному беларусы ў свята Раства? Кожны з нас насуперак усім цяжкасцям, перашкодам верыць у тое, што цемра будзе пераадолена і святло Хрыста заззяе дзеля кожнага. З Божым нараджэннем. Беларусы шчаслівая нацыя, цвердзяць дзяржаўныя сацыёлагі. Ці так гэта насамрэч? Можно выкарыстоўваць, паказваць, што беларусы все счастливы. Ну, калі все счастливы, значит, добра может нешта мяняць. Чорныя лебедзі паляцяць у дразды. Да чаго рыхтуецца Лукашенко на выбарах? Живе Беларусь. Ну, живе, естественно, живе. Праваслаўныя святкуюць сёння нараджэнне Хрыста. Шмат для каго Раство не толькі рэлігійнае свята, але і атрыбут нацыянальнай культуры і нагода сабрацца ўсёй сям'ёй. Як адзначаюць гэты дзень у Беларусі і за яе межамі, глядзіце ў нашым наступным матэрыяле. Всегда к основному блюду запекаю картошку. Вот, в духовке, целую, в мундирах. Галоўная страва на святочным столе документалиста Миколая Маминова – качка с яблоками. Берется сырая утка, фаршируется яблоками, нарезанными антоновка. И используется соус, который я сам готовлю из многочисленных ингредиентов, зеленых там трав, меда, соевого соуса. Она маринуется 2 суток. Потом вакуумируется в специальной пленке, в которой запекать, и потом запекается. Сям'я Миколы Маминова с 2021 года живе ў Вільні. У Беларусь яны паехаць не могуць праз пагрозу пераследу. Пасля выбараў 2020-го дакументаліст здымаў рэпартажы для CNN и телеграм-каналу «Нехта». Яго арыштоўвалі за удзел у пратэстах. Ну, бабушка моя и моя семья, конечно, отмечала всегда православные, потому что они сами православные. К сожалению, я не могу поехать в Беларусь. Там находятся мои близкие друзья, которых я всегда готов встретить здесь, в Вильнюсе, в Литве. Рождество – это, конечно, всегда отличное время для того, чтобы провести его с близкими. Адзначыць свята разам з роднымі не могуць сёння тысячы беларусаў. І гэта адзначыла ў сваім віншаванні Святлана Ціханаўская. Я жадаю кожнаму беларусу ў гэтыя святочныя дні быць блізка да сваіх сем'яў, адно да аднаго. Кожны з нас насуперак усім цяжкасцям, перашкодам верыць у тое, што цемра будзе пераадолена і святло Хрыста заззяе дзеля кожнага. З Божым нараджэннем. Напярэдадні ў праваслаўных сем'ях была постная вячэра, што завяршыла 40-дзённы пост, а сёння ў цэрквах ладзяцца ўрачыстыя богаслужэнні. Каб у нашым вот таким зямным існаванні Ісус Христос існаваў, як праяўляўся, як у нашых учынках, каб яны былі годныя для таго, каб нам быць годнымі, таксама называцца сынамі Божымі, як і сам Ісус Христос. Сёння Раство Хрыстова адзначаюць 6 з 15 праваслаўных цэркваў свету, тыя, што жывуць паводле юліянскага календара. Гэта іерусалімская, расейская, сербская, грузінская, часткова польская, а таксама украінская маскоўскага патрыярхату. Рэшта хрысціянаў адзначыла Божае нараджэнне 25 снежня. Гэта вельмі умоўная такая дата, яна проста склалась традыцыйна і звязана, бо ніхто не ведае, калі нарадзіўся на самой справе Ісус. Хутчэй за ўсяго гэта была не зіма навогул. І проста прывязалі да Раства Христовага, свята такое было нараджэння сонца. Апроч святочных богаслужэнняў, у розных краінах існуюць мясцовыя калядныя традыцыі. Да прыкладу, у Сербіі напярэдадні Раства ля святыняў спальваюць дубовыя галінкі і паводле колькасці іскраў мяркуюць пра багацце ў наступным годзе. У Грузіі, дзе трываюць пратэсты супраць прарасійскай кіроўнай партыі «Грузінская мара», удзельнікі спяваюць калядныя песні проста падчас акцыяў.
У Беларусі ж сёння пачынаюць хадзіць калядоўнікі. Ірына Дарафейчук, Белсад. Чарга на выезд з Беларусі ў Польшу не скарацілася. Чаканне выкліку ў пункт пропуску ў асобных выпадках дасягае ажно 600. Паводле дзяржаўнага памежнага камітэту на 16-ю гадзіну ў пункце пропуску Берасці чакаюць амаль 2500 легкавікоў. Да таго ж у чарзе на выезд у бок Польшы былі 100 аўтобусаў. Вялізнай чэргі тлумачацца вяртаннем нашых суграмадзянаў пасля святаў у еўразвяз на працу. У тэматычных тэлеграм-чатах таксама прагучала думка, што складаная сітуацыя на мяжы склалася праз нізкую прапускную здольнасць пераходу. Усяго 350 аўтаў за сотні. Да гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў Беларусі застаецца крыху больш за 2 тыдні, аднак заходнія краіны ўжо цяпер кажуць пра непрызнанне вынікаў галасавання. Гэтак Міністэрства замежных спраў Нямецчыны заявіла, што праз масавыя рэпрэсіі правядзенне свабодных выбараў немагчымае. Штаб Святланы Ціханаўскай заклікае беларусаў берагчы сябе ў выбарчыя дні. Народ усярэдзіне запужаны, а тэагісныя кандыдаты не кажуць нічога, што пярэчыла Лукашэнку. Здавалася б, ідылія для уладаў, але што можа пайсці не так, ведае Алесь Залеўскі. Настрой у асноўнага кандыдата на выбарах сёння быў і сапраўды святочны. Бадай толькі навагодні спіч у Владзіміра Зеленскага прымусіў Лукашенка рэагаваць па-за сцэнаром каляднай прамовы. Кричал то ли на Новый год, когда «Живе Беларусь!». Ну, живе, естественно, живе. Он, правда, сказал, что скоро во всей Беларуси все будут эти лозунги произносить «Живе Беларусь!». Он как будто намекал, что скоро у нас будет так, как в Украине. Я так подумал, услышав его, и думаю, не дай бог. У астатнім, замяніўшы святара ля мікрафона, Лукашенка апеляваў да мірнага неба і стабільнасці, пагражаў мігрантамі і рыхтаваў электарат да яшчэ аднаго складанага года пад сваім кіраўніцтвам. Нібыта выбары ўжо выйграныя. Будем жить, может быть, не богато, но достойно. Гэтаму не пярэчыць ніводзін з кандыдатаў, нават наўпрост не звязаная з уладамі Ганна Канапацкая. У сваім канале дзеліцца дзяржаўнай прапагандай, а ў выбарчай праграме заклікае не спыніць рэпрэсіі, а зменшыць іх. Меркаваная пераможца папярэдняй кампаніі Святлана Ціханаўская таксама заклікае беларусаў берагчы сябе і не высоўвацца бліжэйшыя тыдні. Канешне, трэба дбаць пра бяспеку, перш за ўсё, і калі людзей заганяюць на участкі галасавання, то каб ставілі гэтую галачку супраць усіх, гэта будзе іх такі ўнутраны маральны пратэст. Здавалася б, улады маюць ідэальны палітычны штыль, каб перагарнуць старонку, калі не з захадам, то прынамсі з беларусамі. Але і тут улады могуць і чакаць сюрпрызы. У беларускай гісторыі была ўжо адна прэзідэнцкая кампанія вельмі сумная і быццам бы для ўладаў ідэалістычная. 2015 год, все спакойна, але мы ж памятаем, што акурат пасля 2015 года, што было на наступную электаральную кампанію. То бок, калі ўлада ўсё праводзіць так ідэалістычна спакойна, гэта таксама стварае атмасферу, у якой вырастаюць наступныя людзі, якія не бачылі, як б'юць за выбары, і якія на наступных выбарах акурат нармальна выходзяць. Цяпер, прынамсі, масава не б'юць, але краіна працягвае жыць у атмасферы тэрору. Незалежная супольнасць чыгуначнікаў Беларусі апублікавала дакумент для нутранога карыстання, дзе кіраўніцтва чыгункі абавязвае працаўнікоў інфармаваць пра ўсіх падазроных фатографаў на тэрыторыі вакзалаў. А таму ініцыятыва «Сумленныя людзі» чорных лебедзяў чакае не на выбарчых участках, а ў кулуарах мірных перамоваў у справе Украіны. Условия уже не соблюдены. Даже до этапа финального подсчета голосов это последний этап. Уже нарушений достаточно для того, чтобы сказать, кроме выборов 2020 года, нарушений вот в этой так называемой электоральной кампании, нарушений достаточно, чтобы сказать, что выборы нельзя признаваць. І гэта ўжо робяць заходнія краіны. Апроч Нямецчыны загадзя адмовіліся прызнаваць вынікі галасавання Літва і Польшча. Такім чынам Лукашенка пазбаўляецца магчымасці рэпрэзентаваць на перамовах увесь беларускі народ. А працэс можа актывізавацца ўжо ў студзені, пасля інаўгурацыі Дональда Трампа ў якасці прэзідэнта ЗША. І лічба падтрымання Лукашэнкі, агучаная ЦВК, наўрад ці будзе мець значэнне для палітычнага лёсу дзейнага кіраўніка. Башар Асад можа пацвердзіць, які на апошніх сваіх выбарах набраў больш за 90%. Алесь Залеўскі, Белсад.
Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Перайсці на яго можна з дапамогай QR-коду на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Мы, беларусы, шчаслівыя людзі. Паводле даследавання Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук, у Беларусі такіх амаль 80% насельніцтва. Што, праўда, метадалогія даследавання невядомая. І гэта кардынальна адрозніваецца ад прынятых у свеце празрыстых параметраў вызначэння індексу шчаслівых краінаў. Дык ці ёсць у Беларусі тое шчасце? Разбіраўся Уладзіслаў Корсак. У Беларусі знайшлі шчасце. Прынамсі, у выніках даследавання Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук. Там сцвярджаюць, што з выбаркі на 1500 беларусаў больш за 78% рэспандэнтаў адчуваюць сябе шчаслівымі. Супадзенне ці не, але лічба блізкая да афіцыйнага выніку Лукашэнкі на выбарах 2020 году. Паводле Інстытуту сацыялогіі НАН, беларускія мужчыны і жанчыны шчаслівыя ў роўнай ступені. Большасць з іх маладыя асобы да 25 гадоў. Таксама больш шчаслівымі адчуваюць сябе беларусы з вышэйшай адукацыяй, працаўнікі і вернікі. А яшчэ нават тыя, хто, маўляў, пазітыўна ацэньвае стан развіцця свайго паселішча. Калі прасцей, менш заўважае негатыў навокал. Пэўныя тэндэнцыі сацыялагічнае пытанне дазваляюць зафіксаваць. Таксама можа быць зразумець агульную структуру беларускага грамадства, да асноўнай лініі падзелу палітычныя. Але у нас няма ніякіх навуковых падставаў меркаваць, што гэта сапраўды настолькі дакладна ў Беларусі можна вымераць. Красный и зеленый свет – символ мира и победы. Дзяржаўныя медыі аператыўна распаўсюдзілі звесткі з даследавання НАН. Шчасце ж, маўляў, у тым ліку залежыць ад якасці і ўзроўню жыцця. Можна выкарыстоўваць, паказваць, што беларусы все шчаслівыя. Калі все шчаслівыя, значыць, добра, можа нешта мяняць. У беларускай сітуацыі, фактычна, соцапытанні, яны жывуць сваім жыццём, твараюць свой пэўны свет, в залежнасці ад метадалогіі, якая выкарыстоўваецца. Якую менавіта метадалогію выкарыстоўвалі працаўнікі Інстытуту Нацыянальнай акадэміі навук, застаецца таямніцай. Яе не агучваюць. У сусветнай практыцы, аднак, прынята знаёміць аўдыторыю з параметрамі пэўнага сацыялагічнага даследавання. Напрыклад, пры складанні сусветнага рэйтынгу шчасця улічваюць вуп на душу насельніцтва, сацыяльнае падтрыманне, чаканную працягласць жыцця, свабоду выбару, дабрачыннасць, узровень карупцыі, станоўчых і адмоўных эмоцыяў. Гэтак дзясятку найбольш шчаслівых краінаў за летась у сусветным рэйтынгу шчасця узначаліла Фінляндыя. Жыхары краіны адчуваюць моцнае падтрыманне супольнасці і ўзаемны давер, а таксама свабоду выбару. А вось як размеркавалася шчасце ў 2024 годзе паміж нашымі суседзямі. Самую нешчаслівую краіну прызналі Афганістан, ён на апошнім 143-м месцы. Па Беларусі ж у сусветным рэйтынгу шчасця апошнія звесткі толькі за 2022 год, тады наша краіна была 65-я. Сёння беларусы не маюць волі, а калі ты не маеш волі, ты не можаш пачуваць сябе шчаслівым чалавекам. І калі ты доўга не маеш волі, то гэта пачуццё становіцца захворваннем, якое класіфіцыруецца як сацыяльная залежнасць. Пад гнётам заўсёднага запужвання, рэпрэсіяў і ўзаемнага недаверу патрэбы чалавека кардынальна звужаюцца, сведчыць Алла Марціновіч. Гэта асноўная прычына, чаму такое даследаванне ў нашай краіне не можа быць цяпер рэлевантным. Звесткі, конечно, гэта прыцягнутыя за вушы, надуманыя, ёсць крыша над галавой, дах, і не цячэ там вада, да? І калі яму далі паесці. Гэта пачуццё шчасця. І ў турме таксама можна адчуваць пачуццё шчасця, калі табе далі паесці і калі цябе не замятае снегам, скажам так. Гэта такое дэфармаванае пачуццё шчасця. Паводле індыйскага грамадскага дзеяча філосафа Магатмы Гандзі, шчасце гэта калі тое, што вы думаеце, кажаце і робіце,
знаходзіцца ў гармоніі. Уладзіслаў Корсак, Белсад. І да замежных тэмаў адмысловы прадстаўнік Дональда Трампа ў справах Украіны і Расіі Кіт Келах адклаў запланаваны візіт у Кіеў. Яго перанеслі на перыяд пасля інаўгурацыі Трампа, што адбудзецца 20 студзеня. МЗС Украіны спадзяецца, што сустрэчы на высокім узроўні ўсё ж адбудуцца бліжэйшым часам. Пра іншыя падзеі ў свеце ў нашым аглядзе. У Тыбеце раніцай аўторка адбыўся магутны землятрус магнітудою 7,1. Паводле агенцыі Сіньхуа, на момант падрыхтоўкі матэрыялу ўжо вядома пра як мінімум 126 загінулых, каля 200 асобаў атрымалі раненні. Шмат будынкаў непадалёк эпіцэнтру разбураныя або сур'ёзна пашкоджаныя. Мноства людзей апынуліся пад заваламі. Трагедыя адбылася ў горнай мясцовасці, што ўскладняе выратаванне. У пацярпелых вобласцях жыхары зазналі праблемы з электрычнасцю, вадой і ацяпленнем. Штуршкі землятрусу адчуваліся таксама ў Непале і некаторых частках Індыі. Паўночная Карэя заявіла пра паспяховае выпрабаванне гіпергукавой балістычнай ракеты сярэдняй далёкасці. Паводле ўладаў КНДР, запуск адбыўся з палігону каля Пхеньяну. Ракета праляцела 1500 кіламетраў. У сваю чаргу паўднёва-карэйскія вайскоўцы кажуць, што яна праляцела на 400 кіламетраў менш і ўпала ў Японскае мора. Аб'яднаны камітэт начальнікаў штабоў Паўднёвай Карэі мяркуе, што такая ракета магла быць распрацаваная з тэхнічнай дапамогай з боку Расіі. Старт новай палітычнай эры ў ЗША. Кангрэс гэтай краіны афіцыйна зацвердзіў перамогу Дональда Трампа на прэзідэнцкіх выбарах 2024 года. Віцэ-прэзідэнтка ЗША Камала Гэрыс, якая саступіла Трампу на выбарах, абвесціла афіцыйны вынік на сумесным паседжанні Сенату і Палаты прадстаўнікоў у Вашынгтоне. Згодна з Канстытуцыяй ЗША, дзейны віцэ-прэзідэнт павінен быць афіцыйным старшынём сумеснага паседжання дзвюх палатаў Кангрэсу. Пасля зацверджання Трамп і віцэ-прэзідэнт Джей Ді Вэнс 20 студзеня афіцыйна пачнуць выконваць абавязкі на сваіх пасадах. Прэм'ер-міністр Канады Жустэн Трудо заявіў пра рашэнне сысці з пасады старшыні кіроўнай ліберальнай партыі. Ён прызнаў, што ў краіне ўзнік раскол, парламент фактычна паралізаваны, а кіроўную партыю раздзіраюць унутраныя баталіі. Я маю намер сысці з пасады старшыні партыі, з пасады прэм'ер-міністра пасля таго, як партыя абярэ свайго наступнага лідара праз надзейны агульнанацыянальны канкурэнтны працэс. Наша краіна заслугоўвае рэальнага выбару. Я ўсвядоміў, што калі давядзецца весці ўнутраныя баталіі, то на гэтых выбарах я не змагу быць найлепшым варыянтам. Адстаўка Трудо адбываецца на фоне падзення рэйтынгаў кіроўнай партыі. Паводле апытанняў, лібералы могуць сур'ёзна саступіць кансерватарам на выбарах, што павінна адбыцца не пазней за кастрычнік. Сітуацыя абвастрылася пасля адстаўкі міністаркі фінансаў Хрысці Фрыланд, паплечніцы Трудо, якая абвінаваціла яго ў палітычных труках замест клопату пра краіну. На матчы амерыканскай хакейнай лігі паміж Гершы Берс і Провідэнс Бруінс гледачы зладзілі сапраўды дождж дабрыні, які ўвойдзе ў гісторыю пасля першай закінутай шайбы улюбёнай каманды. Заўзятары, прытрымліваючыся кранальнай традыцыі на пачатку года, засыпалі лёд мяккімі цацкамі. На арэне апынулася крыху больш за 102 000 цацак, што сталася новым сусветным рэкордам. Горы плюшавых мядзведзікаў, зайцаў ды іншых звяроў адправяцца ў шматлікія дабрачынныя арганізацыі, каб затым дарыць радасць дзецям. Алесь Яшченко, Павел Алейнікаў, Белсад. А цяпер незвычайная гістарычная знаходка. У сутарэннях Віленскага архікатэдральнага сабору знайшлі таемнае месца з пахавальнымі рэгаліямі вялікіх князёў літоўскіх і каралёў польскіх. Сярод знойдзеных каштоўнасцяў карона, у якой пахавалі Барбару Радзівіл. Разам з кароною былі скіпетр, дзяржава, ці іначай каралеўскі яблык, 3 пярсцёнкі, ланцуг, якія належалі Барбары, і 2 табліцы з ейнай труны. Верагодна, каштоўнасці былі схаваныя ў 1939 годзе ў пачатку Другой сусветнай вайны. Знайсці карону ды і іншыя рэгаліі удалося дзякуючы эндаскапічнай камеры праз калодзежы, расколіны і пусткі, а інфармацыя пра тайнік грунтавалася на міжваенных і сучасных малюнках сутарэнняў, а таксама сведчанняў відавочцаў.
Шаман і паўночнае ззянне толькі некаторыя з вобразаў, якія увасобілі ўдзельнікі конкурсу ледзяных і снежных скульптураў у кітайскім Харбіне. У горадзе, які лічыцца адным з самых халодных у Паднябеснай, сабраліся мастакі з 10 краінаў свету. Моманты, як глыбы ільду і снегу ператвараюцца ў мастацкія аб'екты, пакажам у нашым матэрыяле. Ледзяная скульптура – гэта сезоннае мастацтва, бо яе немагчыма захаваць цягам усяго года. Акрамя таго, паўночныя гарады маюць сваю ўласную унікальную культуру, бо ледзяныя і снежныя скульптуры – гэта тое, чаго вы не сустрэнеце ў іншых месцах па-за рэгіёнам. Шаманизм, тенгрианство, поэтому мы показали шамана, который общается с космосом. И вот солнце как будто бубен. Бубен означает солнце. Скульптура уяўляе сабою выявы планетаў, якія мы размесцім зверху і знізу аб'екта. Таксама мы зробім месяц, а пасля адлюструем паўночнае ззянне. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. Дзякуй за ўвагу і яшчэ раз віншую са святам Раства, шаноўнае гаспадарства, міру, спакою і цеплыні вам і вашым сем'ям. Да сустрэчы на Белсаце.